Мурмал, Яна, може, тихенько погуляємо у хованки? Рыся, калі мы пачнем у хованкі гуляць, можам выпадкова раскідаць рэчы і цацкі, якія расклалі па месцах. І тады зноў атрымаецца беспарадак. Сапраўды, хованки не падыходзяць. Тады, можа, чаю гараченькага пап'ём са смачным печывам. Я зараз хоценька прынясу. Стоп! Рыся, не трэба нікуды бегчы. Калі мы станем чай піць, то яшчэ з печывам. Такога беспарадку тут наробім. І праўда, Мурмал. Тады, можа, хоць памалюем тихенько. І фарбамі запэцкаем увесь стол і сваё адзенне. Гэта магчыма. А можа... Рыся, ну што ты такая нецярплівая? Не сядзіцца табе спакойна на адным месцы. Вядома, не сядзіцца. Я жвавая і спартыўная. Мне сумна просто так сядзець. Я займацца чым-небудзь хачу. Гуляць, напрыклад. Але мы ж дамовіліся. І слова сваё трэба трымаць. Мурмал, добра, добра. Я трымаю. О, Яна, паглядзі, калыханка ўжо пачалася. А мы не заўважылі. З гледачамі хоць можна павітацца? Вядома, можна. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечар, сябры. Бачыце, які мы ў пакойчыку парадак навялі. Усе цацкі па месцах расклалі, усе кніжачкі. На палечках і на стале пыл працерлі, падлогу памылі. І сядзім тихенько, нічога не чапаем. Ой, зараз Надзейка прыйдзе і як абрадуецца, будзе нас хваліць, называць працавітымі дзяўчынкамі. Добрый вечер, гуделки-гляделки, мои любые. Прывітанне, Надзеечка. Салют, Рмаў. А чаму вы так тихенько сядзіце, не гуляеце? Можа, вы захварэлі? Не, Надзейка, усё ў парадку. Мы добра сябе адчуваем, дзякуй. А дзе Топа і Буслік? І яны па сваіх пакойчыках сядзяць. Так, а з імі ўсё ў парадку? У поўным, Рмаў. Не хвалюйся, Надзейка. Вы ўпэўнены? Нешта гэта выглядае падазрона. Пайду пагляджу. Здаецца, Надзейка расхвалявалася і нават напалохалася. А павінна была абрадавацца. Рмаў, штосьці пайшло не па плане. Так, і сапраўды, малыя ўсе на месцы і здаровыя. Мы ж табе гаварылі, Надзейка. Ну, добра. А чаму вы так тихенько сядзіце і нічым не займаецеся? Надзейка, Так. а ты нічога не заўважаеш? А што я павінна заўважаць? Ну, а гледзь, пакойчык. Здаецца, усё як звычайна. Надзеечка, і ты не бачыш, які вакол парадак? Усе рэчы да апошняй па сваіх месцах. Ні пылінкі, ні парушынкі, нідзе. А, вось што вы маеце на ўвазе. Вы, значыцца, прыбралі ў пакойчыку. Ну, што я магу сказаць? Малайчынкі, дзяўчынкі. І ў астатніх пакойчыках мы таксама парадак навялі. І на кухні ўвесь посуд памылі, Рмаў. Павячэралі, а потым посуд памылі. Гэта выдатна. Не, Надзеечка, мы не вячэралі. Як так? А чаму? Я такіх смачных бліноў вам напякла. Мы бачылі, Рмаў. Дзякуй, Надзеечка. Але мы вырашылі парадак навесці, каб цябе парадаваць. Гэта цудоўная ідэя. І ўсё прыбралі, і посуд памылі. А калі б мы павячэралі, посуд бы запэцкаўся. Не прыйшлося б зноў яго мыць. Мы і гуляць не можам, бо цацкі усе па сваіх месцах расклалі. А калі пагуляем, цацкі прыйдзецца прыбіраць зноў. І
пыл наляціць, і падлога запэцкаецца. Тому мы сядзім зараз, нават не варушымся. Бо баімся парадак сапсаваць. Любыя мае, вы ў мяне такія малайчынкі, Што, але? але парадак трэба наводзіць не для таго, каб вас хтосьці пахваліў, і не для таго, каб потым сядзець і нават не дыхаць. А для чаго увогуле патрэбны парадак, Рмаў? А давайте з вами паразважаем. Навошта, напрыклад, выціраць пыл? Каб у пакойчыку было лёгка і прыемна дыхаць. Так, Яначка, а навошта складаць цацкі і свае рэчы? Каб потым іх не шукаць? Калі нешта на месца паклаў, потым з гэтага ж месца і возьмеш, так? Менавіта так, Рысечка. А посуд трэба мыць, каб узяць чысты, калі прыйдзе час есці наступны раз. Усё правільна, маленькія. Вось мы з вами і зразумелі, што жыць у парадку зручна. Але гэта не значыць, што трэба адзін раз навесці парадак і потым нічога не чапаць і не пэцкаць. Менавіта так. Скажу вам больш, калі выпадкова нешта запэцкалася ці зламалася, не трэба хвалявацца. Таму што з дапамогай дарослых можна ўсё выправіць, адмыць, адрамантаваць. Правільна, Надзейка? Але ніякія рэчы, ні свае, ні чужыя, нельга пэцкаць і ламаць спецыяльна. Якія ж вы ў мяне разумнічкі! І такі парадак зрабілі. Ганаруся вамі. Ой, а калі больш не трэба парадак захоўваць, можа, тады пагуляем? Не, маленькія, давайте гульні адкладзём на заўтра. А зараз возьмем топу, бусліка і пойдзем вячэраць. Бо я чую, як у вашых жывоціках ад голаду бурчыць. А гледачы што будуць рабіць? І мы ўключым калыханачны мультфільм. Выдатная ідэя. Тады пабеглі, бо сапраўды так есці хочацца. Ну што, смачна павячэралі? Дзякуй, Надзеечка. Яшчэ і мульцік паглядзець паспелі. Тады хуценька рыхтуемся да адпачынку. Мыем тварыкі і лапкі, Чысцім зубкі і ў ложачкі бяжым. Рмаў. каб убачыць самыя цікавыя сны. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.